Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Якуба Коласа «У старых дубах». Твор вывучаецца скарочана на уроках беларускай літаратуры ў 5 класе. Якуб Колас «У старых дубах». Цэлы гай старасвецкіх дубоў раскінуўся па беразе Нёмана. Такіх дубоў цяпер рэдка дзе ўбачыш. Іх не чапала рука людская, толькі даўнія часы палажылі свой след. У леце пачыналася ўжо тая ледзь значная змена, той паварот часу, калі жыццё прыроды ідзе на спад. Скошаны луг і паскладаныя курганамі стагі, парыжэлыя дажджоў і сонца ўжо гаварылі аб гэтым паміранні. Буслы збіраліся ў чароды і доўга стаялі на грудах або ляніва аглядалі лагчыны. Але было прыкметна, што не на пажыву пазбіраліся яны сюды, а для нейкай іншай справы. Пастаяўшы павольна, адзін за адным, узнімаліся яны ўгару, кружыліся там, і кожны круг падымаў іх усё вышэй і вышэй. Там яны спляталіся ў адну фігуру, у адзін шырокі круг і, не махаючы крыламі, плаўна і згодна, як па камандзе, насіліся ў неаглядным прасторы сініх нябёсаў. Асірацелыя старыя дубы ў чорных шапках бусліных гнёздаў спакойна стаялі, не варушачы ніводным лістом, і купалі ў сонцы свае адвечныя лапы. На скошаным лузе, недалёка ад дубоў, пасвіліся статкі. Там і сям сядзелі пастушкі. У кожным іх гуртку былі свае інтарэсы, свае забаўкі, гутаркі. Сонца даўно ўжо звярнула з поўдня, але свяціла яшчэ горача. У паветры было ціха, толькі звон летнікоў зліваўся ў адну доўгую аднатонную песню. І, здавалася, прырода была закалыхана гэтым крыху сумным звонам. Маленькія камарыкі-таўкунчыкі кучкамі гулялі на сонцы, як бы чыясьці нявідная рука трэсла ў паветры маленькую сетачку. «Чаго яны таўкуцца тут?» – спытаў Грышка Базыля і махнуў рукою па кучцы камарыкаў. «Гуляюць», – кажа Базыль. «Ты думаеш, ім не хочацца пагуляць? Цяпер іх час і гуляюць». Базыль і Грышка – найлепшыя дружакі. Даўно ўжо цягнецца іх дружба, як запамятаюць. Дзве зімы ў школе сядзелі яны на адной лаўцы і трэцяе лета пасуць разам каровак. Калі катораму маці дасць у торбачку сала, то гэтае сала разразалі папалам і пяклі яго на ражончыках. Ражончык, ражона, дубчык, востры кіёк. А смачнае сала, спечанае пад агнём у полі. Прыгнаўшы з раніцы, хадзілі разам лавіць рыбу і купацца. І ні з кім яны не злучаліся і, апроч свае кампаніі, другой не хацелі. Палягуць часамі хлопцы пад дубам. Грышка ляжа на спіну і колькі мінут моўчкі ўглядаецца на дуб, пад якім яны ляжаць. Як ты думаеш, Базыль, ці ёсць на свеце такі чалавек, які б панёс гэты дуб? Базыль кідаў вокам дуб і, крыху падумаўшы, казаў: «А пэўна, ёсць». І тут жа расказваў свайму сябру здарэнне з якім-небудзь асілкам. Так, адзін селянін паехаў па хвою ў княжацкі лес. Сек ён такую тоўстую хвою, што і два чалавекі не абнялі б яе. Узваліў на воз і паганяе коня. Конь
ані з месца. А якраз надышоў ляснік. Стой жа, думае, нідзе ты не дзенешся, не ўцячэш з гэтай хвояй. І сам пазірае, што будзе далей. Чалавек гэты, нічога не гаворачы, выпраг коня, прывязаў яго да канца калоды і, сказаўшы, няхай жа будзе брыдка каню, узяўся за аглоблі і пацягнуў калоду. Ляснік толькі галавою пакруціў і слова не сказаў селяніну. Вось каб мы былі такія дужыя, усіх бы зарэчанцаў пабілі, уздыхнуўшы, гаварыў Грышка. Вось дзіва, што іх там біць. Хлопцы сціхлі і задумаліся. Было тут, у дубах, одно месца, дзе Базыль любіў сядзець, назіраць і думаць. Там, над абрывістым берагам Нёмана, стаяў стары прысадзісты тоўсты дуб. Ад доўгіх часоў бераг, падмываемы вадою, асоўваўся і галяў тоўстыя карэнні старога дуба. Сам гэты дуб крыху нахіліўся набок, а аголены і працягнуты над вадою яго корань здаваўся нагою, і выходзіла здалёк так, што дуб збіраўся перабрысці Нёман. Сеўшы на гэтым корані, Базыль пазіраў, як беглі дробныя хвалі, як звівалася ў вадзе доўгая разка. Вада то ўздымала яе, то апускала. Каля самага берага стаяў у вадзе голы лазовы ражон. Ён тое і рабіў, што борздзенька ківаўся пад напорам вады. І ніколі не меў спачынку гэты ражон. І ўдзень, і ўночы ківаўся. Хіба можа зімою, як маразы скуюць лёдам ваду, адпачне гэты пахілак ражон. Базыль пазіраў і думаў. А вакол было ціха, і Базылю здавалася, што ён чуе спевы гэтай цішыні. Доўга ён прыслухоўваўся, але спевы былі нейкія невясёлыя, і яму стала маркотна. Усё ішло, здавалася яму, сваёю дарогаю і жыло сваім жыццём. А Грышка тым часам бегаў каля ракі. Якраз па тым баку ішоў з вудамі рыбак. Пабегаўшы па беразе яшчэ колькі часу, Грышка пайшоў шукаць Базыля. Углыбіўшыся ў свае думкі, Базыль нічога не заўважаў і сядзеў усё на тым жа дубовым корані. Звесіўшы ногі над вадою, пазіраў ён уніз, як цёк Нёман. Тут было глыбока, і вада мела цёмны колер ад гэтай глыбіні. Аб чым жа думаў хлопчык? Відаць, аб чымсьці важным і сур'ёзным, бо губы яго былі шчыльна самкнуты, а вочы пазіралі кудысьці ўглыб. Схаваўшыся за куст, Грышка моўчкі наглядаў за сваім сябрам і без усялякай злой мыслі раптам вылецеў з-за куста і гукнуў на ўсю моц. Га! Знячэўку Базыль так перапалохаўся, што ўвесь задрыжаў і падскочыў. Спужаўшыся, ён не мог ужо ўтрымацца і сунуўся ўніз. На момант, зачапіўшыся лапцем за дубовы корань, павіс уніз галавою над гладдзю вады, а потым шугануў і прапаў з вачэй. Нёман злёгку здрыгануўся, вада расступілася і дала няшчаснаму хлопчыку месца ў халодных сваіх нетрах. Ды колькі кругоў пабегла па вадзе ва ўсе бакі. Нетры, тут бяздонне, надта глыбокае месца. Разы 2 ці 3 паказалася яго галава, рука нязграбна лавіла паветра, зрабіўшы паўкруг і захлёбваючыся, ён прапаў назусім.
Грышка не ведаў, што так можа скончыцца яго дурасць, і падняў прарэзлівы крык і лямант. Лямант, моцны, прарэзлівы крык. «Ратуйце! Утапіўся! Гвалт, людзі, ратуйце!» Другія пастушкі збегліся на крык і далучылі свой лямант. Рыбак падбег першы. Скінуўшы адзежу, адважна кінуўся ён у ваду. Збегліся людзі. Заламаўшы рукі, маці, разрываючым душу крыкам, галасіла і прычытвала. Як непрытомная кідалася яна ў ваду, але яе трымалі мужчыны. Сонца гэтак жа сама пазірала на гэтую з'яву. Гэтак жа сама ціха было ў прыродзе, і ўсё жыло сваім жыццём. Старыя дубы стаялі спакойна, важна, як і заўсёды. Толькі галкі, спуджаныя людскім крыкам, пазляталі з дубоў, ды сіваваронкі сярдзітым карканнем кружыліся над дуплістымі дзеравякамі, як бы злуючыся на тое, што патрывожылі іх прывольны спакой і ззялі на сонцы сваім зялёным пер'ем. Базыля выцягнулі і адратавалі, але пасля такога здарэння ён стаў ціхім і яшчэ больш задуменным. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылі мы чытанне апавядання Якуба Коласа «У старых дубах». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу!